У Варшаве напали на пару з Беларусі, патрабавалі валіць дадому, пачуўшы акцэнт у іх польскай мове. Хто з палітвязняў выйдзе на свабоду? Спецпасланнік Трампа па Беларусі зноў пацвердзіў у соцсетках, што рыхтуецца новае вызваленне палітычных зняволеных. З Беларусі высылаюць больш за 10 польскіх святароў. У гарах у Кыргызстане знойдзеныя целы, імаверна, зніклых раней беларускіх альпіністаў. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соусь. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 17 жніўня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку, напішыце каментар і падпішыцеся на наш канал. Беларуса Сергея Пелехова ўвечары 15 жніўня збілі ў Варшаве падчас шпацыру з жонкай і сабакам. Пелехаў расказаў Свабодзе, што яны зрабілі заўвагу пары палякаў, што гуляла з 2 сабакамі без павадкоў. Мужчына, пачуўшы акцэнт у польскай мове, спачатку прызнаў іх за ўкраінцаў, калі даведаўся, што з Беларусій, працягнуў абражаць і патрабаваць, каб яны валілі дадому. Штурхаў мужчыну і яго жонку. Да канфлікту далучыліся яшчэ 2 мужчын, адзін з іх распыліў газ у твар беларусам і іх сабаку. Пацярпелыя звярнуліся ў паліцыю. Свабода, ў сваю чаргу, накіравала запыт у варшаўскую паліцыю з просьбай пракаментаваць сітуацыю. Сергей Пелехаў жыве ў Варшаве з 2018 году. Ён кажа, што раней з падобнай агрэсіяй не сутыкаўся. Гэта не першы сёлета выпадак нападу на беларусаў у Польшчы. У ліпені ў Варшаве ўдарылі па галаве віцэ-чэмпіёнку алімпійскіх гульняў Александру Герасіменю. Нападніка знайшлі і арыштавалі на 3 месяцы. У ліпені у Быдгашчы сям'я палякаў напала на беларускую пару, а ў Варшаве мужчына абразіў і ударыў у твар беларуску Марыну Нікандрыну. А зараз прычаканае вызваленне палітычных зняволеных. Сястра палітвязня Эліві Рамеева запыталася ў сацыяльнай сетцы X спецпасланніка прэзідэнта США ў Беларусі Джона Коула, ці можна спадзявацца на вызваленне палітвязня ў найбліжэйшай будучыні. Коул адказаў так, іншых падрабязнасцяў не паведаміў. Сёлета ў чэрвені спецпасланнік заяўляў, што неўзабаве можа чарговым разам прыбыць у Менск. У нашай камунікацыі са спадаром Коулам у Белым доме, у Дзярждэпартаменце амерыканскі бок заўжды падкрэсліваў, што пытанне вызвалення беларускіх палітвязняў з'яўляецца прыярытэтным для адміністрацыі. І той факт, што вось зараз у сярэдзіне жніўня, калі здавалася б ува ўсіх адпачынкі, робіцца такая камунікацыя, это яшчэ раз падкрэслівае, што гуманітарны дыпламатычны трэк ЗША працягваецца і не спыняўся. Зразумела, што для рэжыму Лукашэнкі, у якога не адбылося нейкіх вялікіх перамог за апошні год на дыпламатычным кірунку, зразумела, што для яго такая камунікацыя з ЗША, яна вельмі для яго важная, патрэбная, асабліва зараз, калі ён адчувае такі ціск і з боку Захада, і ад Украіны перадусім. Але для ЗША гэтая камунікацыя, яна, зразумела, мусіць матэрыялізавацца ў вызваленні беларускіх палітзняволеных. Паводле праваабаронцаў, за ўвесь час амерыканскіх кантактаў з уладамі Беларусі апошнія вызвалілі 440 палітвязняў. Для многіх беларускіх палітвязняў вызваленне стала не вяртаннем дадому, а пачаткам жыцця ў вымушанай эміграцыі, сутыкненнем з новымі выклікамі. На 17 жніўня беларуская праваабарончая супольнасць прызнае палітвязнямі 879 чалавек. Самае галоўнае, што трэба падкрэсліць, это тое, што ўзровень і маштаб рэпрэсій у Беларусі не змяншаецца. Яны проста набылі больш схаваны характар, і гэта ў першую чаргу звязана з высілкамі беларускага рэжыма выйсці з міжнароднай блакады. Таму зараз галоўны рэжыму не дэманстраваць рэпрэсіі, але схаваць іх, але пры гэтым і не змяншаць. На дадзены момант мы са спадзевам чакаем наступную партыю вызвалення палітычных вязняў. Спадзяемся, што она будзе як мага большая, хаця ў нас, на жаль, няма ніякай пэўнай інфармацыі. На дадзены момант у крытычным стане, на думку праваабаронцаў, знаходзіцца 178 чалавек. Гэта і людзі сталага веку, шматдзетныя бацькі, людзі з хранічнымі захворваннямі. І вось менавіта гэтыя людзі знаходзяцца ў самай вялікай групе рызыкі, і іх жыццё рэальна знаходзіцца пад пагрозай. Таму вельмі важна, каб в першую чаргу вось гэтыя людзі мелі магчымасць выйсці на волю. 28 красавіка, калі пры пасярэдніцтве Злучаных Штатаў адбыўся абмен вязнямі на беларуска-польскай мяжы, Джон Коул заявіў, што разлічвае дамагчыся наступнага вызвалення вязняў у Беларусі цягам траўня. У беларускай сталіцы правялі буйны пратэстанцкі фестываль, на якім госцем быў пратэстанцкі прапаведнік Франклін Грэм, сябар Коула. Аднак насуперак спадзевам, новага масавага вызвалення палітвязняў у Беларусі не было. 28 красавіка, калі пры пасярэдніцтве Злучаных Штатаў адбыўся абмен вязнямі на беларуска-польскай мяжы, Джон Коул заявіў, што разлічвае дамагчыся наступнага вызвалення вязняў у Беларусі цягам траўня. У беларускай сталіцы правялі буйны пратэстанцкі фестываль, на якім госцем быў пратэстанцкі прапаведнік Франклін Грэм, сябар Коула. Аднак насуперак спадзевам, новага масавага вызвалення палітвязняў у Беларусі не было.
Больш за тыдзень трое альпіністаў, сярод якіх двое беларусаў, не выходзілі на сувязь пасля ўзыходжання на адну з вяршыняў Кыргызстана. Цяпер у пошукавай аперацыі з'явіліся новыя звесткі. Што вядома пра лёс групы, раскажа Ганна Ермакович. У гарах Кыргызстана пасля больш як тыдня пошукаў знайшлі целы 3 альпіністаў. З высокай імавернасцю гэта двое беларусаў і грамадзянін Літвы, якія зніклі ў пачатку жніўня. Максім Палянскі, Мікалай Свірыдаў і Сяргей Рубцоў перасталі выходзіць на сувязь 2 жніўня. За дзень да гэтага яны падняліся на пік Курунды вышынёй 6613 метраў і пачалі спуск. Целы заўважылі падчас прагляду запісаў з паветра. Побач з рэчамі альпіністаў у месцы сходу снежна-каменнай масы. Канчаткова пацвердзіць асобы змогуць толькі пасля эвакуацыі. Паводле папярэдніх звестак, група магла трапіць пад каменяпад або снежна-каменную масу на вышыні каля 5400 метраў. Дабрацца да месца ратавальнікі пакуль не могуць. Там захоўваецца небяспека новых каменяпадаў і сыходу снегу. Максім, Мікалай і Сяргей былі надзвычай дасведчанымі альпіністамі. Разам усе трое раней падымаліся на цяжкадаступны пік рэвалюцыі ў Паміры вышынёй амаль 7000 метраў. Сябар альпіністаў і каардынатар пошукаў Александр Смірноў падзякаваў ратавальнікам МНС Кыргызстана, спецыялістам па аэраздымцы, мясцовым жыхарам і сотні валянтэраў, якія праглядалі запісы. Ён сказаў: «Мы не паспелі да жывых, але дзякуючы вам, хлопцы, не засталіся нязнойдзенымі». З Беларусі высылаюць больш за 10 польскіх каталіцкіх святароў і манахаў. Улады не працягнулі ім дазволы на рэлігійную дзейнасць. Паводле ініцыятывы «Хрысціянская візія» у Менска-Магілёўскай архідыяцэзіі не атрымалі дазволаў на далейшае служэнне 6 польскіх святароў і 1 манах. Сярод іх пробашчы парафіяў у Івянцы, Нарачы і Салігорску, а таксама дэканы Стаўбцоўскага і Мязельскага дэканатаў. Раней паведамлялася пра адмову ў дазволах яшчэ 3 польскім святарам у Віцебскай дыяцэзіі і 2 у Пінскай. 15 жніўня ў Магілёўскай катедры развітаўся з парафіянамі айцец Раман Шульц. Польскі дамініканец служыў у Беларусі амаль 20 гадоў. Ягоны выезд можа паставіць пад пытанне будаўніцтва новага касцёла і кляштара дамініканаў у Магілёве. На сённяшні момант гэта вельмі даступная форма рэпрэсіі, ціску, якая была даўно распрацаваная і не заўсёды выкарыстоўвалі, часам наадварот больш вольна давалі пачувацца замежным святарам. Вось на сёння сталі выкарыстоўваць менавіта гэтую форму, таму што яна зручная. Гэта проста такая міграцыйная, скажем, палітыка, якая забараняе замежным грамадзянам працягваць займацца рэлігійнай дзейнасцю. Улады працягваюць сваю рэпрэсіўную палітыку ў дачыненні да ўсіх рэлігійных арганізацый. Менавіта карыстаючыся тым, што сапраўды вялікая колькасць святароў рымска-каталіцкага касцёла ў Беларусі замежныя грамадзяне Польшчы, гэты сродак выкарыстоўваецца. Яшчэ адзін суд у Кіеве адмовіўся разглядаць справу беларускай журналісткі Іны Кардаш. Яе затрымалі паводле падазрэння ў шпіянажы на карысць КДБ Беларусі. Шаўчэнкаўскі раённы суд Кіева не змог сфармаваць склад суддзяў, якія маюць доступ да сакрэтнай інфармацыі. Раней справу з той жа прычыны не прыняў Падольскі раённы суд Кіева. Іну Кардаш затрымалі сёлета ў студзені. Яна працавала ва ўкраінскім каардынацыйным штабе ў пытаннях абыходжання з ваеннапалоннымі. 13 жніўня стала вядома, што беларуску могуць абмяняць на ўкраінскіх журналістаў, якія знаходзяцца ў расійскім палоне. Беларускія лёгкаатлеткі Марыя Жодзік і Крысціна Цімановская, якія цяпер выступаюць за зборную Польшчы, у гэтыя выходныя сталі прызэркамі чэмпіянату Еўропы ў Бірмінгеме. Марыя Жодзік заваявала срэбны медаль у скачках у вышыню. Крысціна Цімановская атрымала бронзу ў складзе польскай каманды ў эстафеце 4 па 100 метраў. Абедзве спартоўкі раней прадстаўлялі Беларусь, але пасля падзеі 20-21 гадоў пераехалі ў Польшчу і атрымалі польскае грамадзянства. Гэта былі навіны 17 жніўня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вамі была Ганна Соусь. Пабачымся.